Гурт, заснаваны ў 99 годзе. Колькі табе было гадоў? 17. 17 гадоў? 17 гадоў. А пяшай школы? Ну, гэта адразу было пасля школы восенню. Хлопцы запрасілі там Саня Чокс, а такі быў і Андрюха Лугай. Яны сабраліся пайграць і запрасілі мяне пайграць на бубнах. Вось. А я трошкі так граў там, конечно, на бубнах. Ну і мы там пару тыдняў хіба парэпалі, а рэпалі у маёй матулі на катэджы. Абудаваўся тады катэдж, там внутрянкі яшчэ не было нічога, яшчэ падлогі не было чыстай. І карацей мы там паставілі бубны, комбікі некія такія савецкія старыя. Ну і рэпалі. У нас было некалькі песень «Чужая кампаніі» і 2 песні бэнаўскіх. Пра каханне называлася першая песня. Там «Я першы раз прыйшоў на дыскатэку, ла-ла-ла-ла». Я першы раз прыйшоў на дыскатэку, і там дзяўчо прыгожае сустрэў. Такіх красуль не бачыў я спрадвеку, і хутка я каханнем захварэў. А другая была вось такую, такі медлячок. Вось і сёння на спатканне хлопец з дзеўчынай прыйшлі. Ну і карацей, мы вось з гэтымі песнямі падзяліся, бо у лістападзе у Бярозе праводзіўся раённы конкурс непрафесійных вакальна-інструментальных ансамбля. А тады я табе скажу, што вось на канцу 90-х вось у раёне, ну хіба з 10 гуртоў было розных. І металісты былі, і панк-рокеры былі. Карацей, ну так, некая движуха, хаця і гарадок маленькі, але движуха была як бы нармальная. Ну і мы заявачку падалі на гэты конкурс, ну хаця б штосьці там паўдзельнічаем. Ну і вядучая тая там перад нашым выхадам падбегае да нас: «А як вас представіць?» Я кажу: «Давай без назвы». На выходзіць на сцэну, кажа: «А зараз зайграе гурт без назвы». Ну і так і засталося. І мы там занялі другое месца ганаровае і атрымалі па чыстай новенькай відэакасеце. Ого, тады такія былі прызы, ведаеш. Ну і карацей, вось ад таго і пачалося. І мы з Машковічам Сярожай пазнаёміць, ён якраз паехаў на вучобу у мінскі палітэх. Ну ён першы там заразіўся гэтай самай, захварэў на беларускі рок, ён краму пачаў слухаць, там НРМ, там все такое. Ну і прывез нам там відэакасеты паслухаць і напісаў тэкст там адзін, другі там. Ну і пачалі мы вось так тэкст за тэкстам проста рабіць песні. І вось таго часу і Машковіч можна лічыць, што асноўны наш тэкставік. Так, але яго хто-небудзь бачыў на канцэртах, ці як ён выходзіў калі-небудзь на сцэну? На сцэну выходзіў, бывала часамі так, або ён у песні «Я памёр», ён напісаў такую прадмову. І раней было так, што ён перад песняй «Я памёр» ён выходзіў на сцэну да мікрафона і расказваў такі вершык: «Свяціла сонца, неба грэла, там, а душа ўжо тады балела, ўжо тады адчуў я жах. Яна прасіла і нямела, ты адпусці мяне ў прастор. Я даў ёй згоду, каб ляцела у іншы свет, а сам памёр». І мы пачыналі Я памятаю, гэта на дэмцы ёсць, гэта версія з тэкстам. Ну, Нават на альбоме, напэўна, дэма-альбом пра сябе. так гэта даўно было, да 2000 год. Так, ну і карацей, вось ён перыядычна выходзіў там, але не на ўсіх канцэртах. Вось. Ну і так вот. Так вось і пачаўся БН. Ну так. В 2002 годзе вы выпускаеце, вы ў Новасовішчы ўжо ўдзельнічаеце, то ўжо 3 гады прыйшло пасля стварэння гурта ўжо Басовішча. Але на Басовішчы мы ўдзельнічалі з 2001 года. Мы падалі заявку
у 2001 годзе прайшлі адбор у Менску і паехалі на басовішча ў конкурсную частку. А тады былі зборы ў Мінску, реально? Так, у Мінску былі адборы ў клуб «Тоннель». Вось, а першы адбор быў, там, дзе мы удзельнічалі, быў у клубе «Тоннель». Мы выслалі дэмазапіс на касеце, і Супраноўіч тэлефануе да мяне і кажа: «А што вы гэта за запіс такі гавняны даслалі?» Я кажу: «Ну, які быў, вось на рэп-кропцы запісалі на касеце, як граем. Ну, калі вы так граеце, ну, натуральна, ну, то тады мы вас на адбор запрашаем». О, как круто. Ну і паехалі вось мы ў Менск на адбор, а там нас отобрали. Атрымалася так прыгожа, мы толькі загралі сет, і тады была старшыня басовішча Ілона Карпюк, і яна пасля нашага выступу проста падбегла і всунула мне ў руку нейкі аркуш такі змяты, кавалачак аркуша. Я яго так, ну, спачатку не развернуў, бо думаю, пры ёй так, як бы. І щось ми там пару слов поперекинулись, і вона побігла далі там десь, тобто вона у журі була, я приїхала із Білостопу, і вона відбирали гурти. Ну, я виходжу, ніби попалити там десь, і розворачую цей листик, а там написано «Файний рок-н-рол ваш». І смайлі такі веселенькі. О, то може нас і запросити на басовіще. І запросили ось перший раз, ось вопрос яе хіба. Ну, в 2004 году выпускаете плытку, альбом на дисках, як я разумею, уже. У 2002 годзе гэты жа не трывае, ён Не трывае. выйшаў на касеце, і зрабілі мы спачатку 500 адзінак гэтых касет, і яны распрадаліся там у нас па Бярозе, па Бярозскім раёне, па Брэсце. Мы яшчэ зрабілі 500 штук. Яшчэ яны распрадаліся. Ну і тут уже Супраноўіч зацікавіўся і кажа: «А давайте мы ваш альбом на дисках, ну, я зраблю гэта ўсё, так што не хвалюйцеся». Ну, давай, то мы яму далі наш матэрыял, там зрабілі вокладку, ўсё, і Супраноўіч у 2004 годзе ўжо яго на CD надрукаваў. І ўжо атрымалася, што альбом выйшаў ужо на лейбле, а да гэтага, то, што мы самі надрукавалі гэтыя касеты і самі іх прадавалі, то гэта выглядала як індзі. Так, то мы самі зрабілі, самі распрадалі, і вось такое было. Ну, я про вас даведаюся 2006-м. Я нават памятаю, як я приїхав у Мінськ з сестрою, пайшов на містере Гуку, це було в Сукавіку, пам'ятаю. І на Якуба Колоса там гіблі крав містера Гуку, я там набив диск «Ось не тривай». Пам'ятаю історію, що я приїхав у Бруск, і почав давай з тим сяброўкам слухаць музыку там сябрам, і былі такі приколы, што калі ты звоніш нейкай дзяўчыне, для того, каб зразумець, што я ёй падабаюся, она спецыяльна гучала на фоне БМ, я звоню, напрыклад, алё, Віолета, і она такая, чую, ззаді БМ гучыць, я думаю, ну ці правда ты слухаеш? Помню, што яшчэ ў Сукавіку таксама ў 2006-м мы з сябрам спявалі на адборы, таксама, ну, просто школьны конкурс, будь типу «Фабрика зорак», такая класічная. Мы спявалі песню «Жыць», просто узаду гучаў прям трек, а мы уже на фоне. я ўжо не памятаю тэкст. Як гэта песня прагучыць, сур'ёзна. Ну, тады яна падавалася мне вельмі, она вельмі выдзялялася, тому што там такое, прям такое штось рэпчыць Гэта была і так, і купліка. На-на-на-на-на-на-на. Да, ты спазніўся за жытком, мяне дагоніш. Життя мене догониш ти, яго і мяне таксама плюшить ад життя ад свайго. І заспявалі, два мікрафоны па чарзе спявалі, і там дыпломы атрымалі такія. Было прикольно. Мы ж под гітарку яшчэ асобна НРМ пра каханне спявалі таксама, не? Ну, вот это запомнілася. Пасля у вас, ось гэты альбом сам «Не трывай», там што там было? Там быў кавер на НРМ. Так. Дед Мороз. А тады НРМ аб'явілі, што яны ладзяць трыб'ют. Ну і Супраноўіч кажа, та можа вы нешта зрабіце. Мы паслухалі там песню, а давай мы возьмем песню «Я еду». А Супраноўіч написал, что ей уже сцена забрала. Так. А давайте мы легкие-легкие.
Такі вже, а Джей Морс. И Тирниш Сурухай там Так, еще называли, да. так. И Джей Морфи. Ми такі, ось і забрали. І так, а то понад балди ми такі, да давай Діда Мороза зробимо. Типа, ну і ми з хлопцями зробили, якби, свою версію Діда Мороза, і нам та більш така припанкована, ось. І потім, я пам'ятаю, коментар під Павла і Льоні басіста, вони казали, що один з найлепших каверів, бо ми зробили музику по-своєму, то бок ми зробили своє бачення гэтай музыкі, ну і словы НРМа. То бок не просто перайгралі там, Так. цяжалілі ці аблегчылі, а вось аранжыроўку мы зрабілі сваю цалкам. То гэта ім спадабалася. Мы народились отдельно того, как сидите, как согревать. Деля того, как ветер был теплый, как была мягкая трава. Деля того, как солнце и свет, как любить. І канцэрт, прэзентацыя плыты гэтай тафіза НРМ, яна была хіба ў канцэртным зале Менц. Напевно, так. Так. І ми там взяли яшчэ у Бюродскім доме культуры на касцюмы Дзедаў Морозаў, апрануліся ў іх. А ў іх горача, а мы яшчэ там перад выступам там за гадзіну, там за паўтары паддалі каньяку, нам і так все плюшчыць ужо яшчэ гэтыя касцюмы, гэты бляхапот цячэ. Ну, але добра зайгралі тады. Ну, там еще была песня «Табе ўсё мала», блин. Яна вельмі так прикольна выглядала, што гучала, типу, вельмі сучасна, што, ну, мы привыкли тады ўжо ў той час да НРМ, дзе ўсё класічна, цэрквы нейкія, там «Белый лебедь», всё такое, тут про Роберта Карлоса, это вельмі так Бадла. это вельмі прям... Ведь так хотел, каб ты мяне кахал, як я кахал, глядзеў табе ўслед, але ўсё лажа. Любила ты Реал Роберта Карлос, падла. Табе всё мало, табе всё мало, табе всё мало, табе всё мало. Што яшчэ хітовага там было? Там «Адчуваю» песня была. Адчуваю хітовае, а толькі я. Ну и, конечно, там легендарная песня, якая «Да хоць ты жыве, гэта крычыш». Долони, мой сябр дорогий, мы поскидаем свои ланцуги, будем с тобой в житті розмовлять, грать свои песни кожний вечер спявать. І Ну, трывай. А на трывай дагэтуль. Але ў крычыш вы перазапісалі. Так. Ну, вот. Так. А не трывае, а на канцэртах заходзіць. І мы ж так калісьці гралі на канцэртах электрычна, потым перайшлі на акустыку, каб я такую лірычную больш зрабіць. А апошнім часам мы адзін раз паспрабавалі зайграць яе ізноў, як у арыгінале. І яна так пайшла, мы сказалі, ёлкі-палкі, так давай мы і будзем яе далей з драйвам граць. Ну і працягваем так і далей граць. Рукой, як фарбай ярких дзён, я намалюю знічак сон обломкаў сталых, цішыню парушу, прыгну вышыню. Ну, круто. Так что далее у вас будет 2006 год, и там альбом «Живи рок-н-ролл». О, А як записывался? слухай, ну, «Жыве рок-н-ролл», сітуацыя была такая. У нас тады у 2006 годзе з'явіўся ўжо менеджер-паляк. Ён прапанаваў нам супрацоўніцтва, сказаў, што будзе шукаць нам у Польшы канцэрты там. І першы канцэрт мы зайгралі у Варшаве разам з Індзіга. Нас поставили на разогрев. И памятаю, что мы тогда так вдарили там на разогреве. Люди с столов все позабегались под сцену, колбасились. А когда мы скончили там свой 40-хвилинный сет и вышли Індіга, то половина людей просто заставалась за столами, дали сидеть пить пивко там, а полова подошла под сцену и слухали, а левось такого уже расколбаса не было. И я памятаю на твары гэтых там Астроўскі такі басіст быў у них. Они з таким трошки зайздростным выглядам, што, мол, блин, взяли их на свою галаву. Яны на вот
перабілі всю атмасферу, скажем так. Ну, і потім менеджер дамовився на Білостоцькій студії Рембрандт, там Радіо Білосток, у їх величезная студія, напічканая там абсталяваннем крутым. Ну, і ён дамовіўся, што можна запісаць альбом на гэтай студыі, і каб гэта было танней па грашах, можна было запісвацца ноччу. І ён нам арендаваў на 5 ночей ад панядзелка да пятніцы гэтую студыю. Мы начавалі у знаёмай паляшкі там, якая заўжды хадзіла на нашыя канцэрты, ездзіла там. Але скажу, што не вельмі прадуктыўна пісацца па начах, бо удзень ты не высыпаешся. Ну так. А 20-й гадзіне ты прыязджаеш на студыю, да першай ночы яшчэ такое, як ты працуеш, а пасля першай гадзіны галава ніфіга не варыць, і там па чарзе спалі там, ну, але атрымаўся добры альбом з парай хітоў, якія граюцца да гэтай пары, там, напрыклад, Цягнік, Жвер-рок-н-рол, там, што там, Дажджамі, Это крылы яшчэ Брылы, так. Ну, Дажджамі наогул прикольно, что вы же часто меняли вокалисты, якія падпявалі. А? Дождями осветлится вокол обшар. Мы сами згубили від агульних мар. У серці і знов будя жарам камень. Я ненавиджу гэты дзень дождями. Мы сами у серці і знов будя жарам камень. Я ненавиджу гэты дзень. Я ненавиджу гэты дзень. Ой, з вокалісткамі там сітуацыя была, што на запісу вось арыгінальны голас гучыць вокалісткі з гурта Сцяна, Яўгенія Хіло. Вось. Але калі мы здымалі кліп, у яе не атрымалася прыехаць на здымкі. А з намі хадзіла дзяўчынка-студэнтка беларуска, Тацяна, памятаю, яе звалі, але яна нават не ведала гэтыя песні. І я як з Женяй гэтай паразмаўляў, яна сказала, што не прыедзе на здымкі. Я кажу на Таню гэту, ну, значыцца, будзеш ты у кліпе здымацца, у цябе яшчэ ёсць пару гадзін, каб трошкі вывучыць тэкст. Будзеш проста рот адкрываць, кажу. Не, я не буду, шо вы, не. Я говорю, да будзеш, не бойся, хто там знает, хто її поет гэтую песню. А ну, карацей, да здымак, яна проста хадзіла з маім плеерам і слухала гэту песню на паўторы. Ну і загриміравалі нас усіх, адправілі здымацца, яна пааткрывала рот і атрымалася зоркай. Прикольно. А зараз мы проста прапануем усім жадаючым вось на канцэртах, а хто хоча яе заспяваць і упэўнены, што заспявае добра, мы з натоўпа запрашаем проста на сцэну і Дзяўчына звычайна. так, і спяваем. Я помню, што яшчэ Ліара адна ноч спявала. І вось апошнім разам вельмі атрымалася класна. Выйшла дзяўчына, яна так заспявала яе прафесійна, што мы аж офігелі самі все на сцэне. Треба было контакт взять. А я яе ведаю, я просто не ведаў, што яна спявае. Ну, мне вот падаецца, што самая такая недооцененная песня, ну, вельмі мне падабаецца, это «Спіраль» на тым альбоме была. Эй, всё по спирали. Эй, мы продали. Вы її амаль не выконваеце. Зараз не, але хіба да года 2010-12 нават яшчэ мы ігралі на каждым канцэрце. А гарады спіралі яны шлі ў нас Побач. разам, ну, вось. Або яны былі у адным, ну, мы паперналаджвалі гітары, там зніжалі строй, і вось. Але я зараз спіралі вернуў на акустычныя канцэрты. А таму я думаю, што яна хутка з'явіцца і на электрычныя канцэрты. Это прикольно. Не, бо яна крутая песня, яна качовая, крутая, ну. А самый
недооценённы альбом гэта «Крок за кроком». Да, давай да яго яшчэ дайдзем, бо вось потым, як я бачу, то у вас быў такі перапыначак з альбома «Жыве рок-н-рол» да 10-го года. Нешта у вас адбывалася, што потым толькі выйшаў сінгл «Жыццё маё» да гэтага часу. Не, у 2008 годзе мы запісалі сінгл «Загінулым паэт». То да, і гэта стала хітом же сапраўды. Яны стваралі свой час, ляцелі стрэлы іх фраз, проста ў душы праз вочы. Яны зараз лятуць, іх можна ў сэрцы адчуць, калі толькі захочаш. Так, а потым у тым жа годзе, напрыканцы 2008 мы запісалі кавер на Анірадзюбель, песню «Гузік». Ага. Яна таксама трапіла ў трыб'ют Анірадзюбеля, і вось у 10-м уже так мы там «Жыццё маё», Жыццё маё так не падобна на сон. Шчасце маё, чаму ты тамая тут? Жыццё маё, ты не падобна на сон. Шчасце маё, чаму тамая тут? а «Будь сабой» яшчэ «Будь сабой», трек, які выхадзіў. Будь собой, не верь нікому, не отдай життя другому. Будь собой, з тобою будуть злітари великой людей. Так, ну бо шмат было канцэртаў. Мы тады вось, пачынаючы з 6 па 11 па 50 год, мы вельмі шмат ездзілі ў Польшы па канцэртах. То бок, ну, а на Беларусі мы не багата гралі, а па Польшы нам нармальна як бы захадзіла і ездзілі. А потым ужо та менеджеру беларуская музыка ўся абрыдла, а ён 3 гурты взяў на сябе: БН, Троіцу і Далі. Ага, быў такі гурт. І Далі ён нават праталківаў на Евравізію ад Польшчы, а на трек музыку я напісаў. Ого, Так. трэба знайсці. Every Day, Every Night называецца песня. На Ютубе ёсць выступ з гэтага адбора. Вось. А было так, што ён патэліў ада мне, кажа: «А у цябе ёсць некія, ну, ідэі музыкальныя, наброскі?» Я кажу: «Ну, ў тэлефоне, у мяне ў дыктафоне заўжды там». Ён такі: «То давай, то я табе заплачу там за цягнік, за ўсё, ты прыедзь там заўтра да Мінска, і мы проста пасядзім, пакажаш там, які ёсць варыянт». Ну, мы прыехалі, я паказаў там 5 варыянтаў. Яны выбралі вось менавіта гэтую мелодыю. Ну, і яны ўжо на яе там, бо там мелодыя і вакальная рыба была моя. Там на-на-на, на-на-на-на-на. Вось яны гэтага зрабілі песню, кліп і удзельнічалі ад Польшчы на Еўравізіі на адборы. Ну, ў гэтым годзе таксама удзельнічаюць нашы. Калі вяртацца да 2010 года, я помню, што мой першы канцэрт, напэўна, БН быў у Рэактары у 2010 годзе, 27 лістапада, я знайшоў гэта. Вы там выступалі за IQ48, такія часта выступы былі. Закута часта было. Я скажу так, што я заўжды, ну, і любіў, і люблю граць там нейкія супорты і супольныя трекі рабіць. Вось. Я гляджу, што апошнім, ну не апошнім, а часам, апошнія 10 год беларускім артыстам гэтага бракуе. А фітоў вельмі мала. У нас было IQ48, мы рабілі фіт, Вінцэнтам мы рабілі фіт, Леоном Вольскім мы рабілі фіт, Кулінковічам мы на канцэртах спявалі разам гузік. Палацам мы спявалі канюшну на канцэрце. То бок, ну, вось дажджамі спявалі з намі дзяўчыны. Яшчэ адна песня ёсць такая лірычная, «Нас няма» называецца, таксама з дзяўчынай там яна. Не сустрэліся вачамі, нашы душы улучшасці. Нас няма. І цяпер
зараз у нас выйдзе новы альбом, там таксама фіт будзе Рыжковым. Угу. Вось вельмі крутая песня атрымалася, мне вельмі яна так адгукаецца, класная такая, Может, так все пачулі уже, так? балючая, калючая. Шмат акустычна гралі. Помню, что был концерт у графіці нейкі. Я дагэтуль запомню, што ў меня якраз быў такі перыяд расстання з дзяўчынай. Я пайшоў на гэты канцэрт. Мы там амаль не размаўлялі, просто слухалі цябе. І потым нейкі запіс быў выкладзены ў інтэрнэце, дзе перыядычна камера на нас сыходзіць, і мы такі ўдваіх сядзім. А яшчэ прыкольна, што пасля мы гэта дзяўчына ўжо рассталіся, ўжо не віталіся. Прыйшоў час, калі я ўжо пачаў рабіць канцэрты БН, і яна мне проста напісала: ці можна квіточкі на БН? І гэта, конечно, так хумінула адразу перанесла. Вось. Прыгірнула сапраўды. У 2012 годзе, да, вось быў альбом «Крок за крокам». Так, ён больш такі андэграўндны атрымаўся, бо мы рассталіся тады з менеджерам нашым польскім. І, ну, і карацей, ён жа ўсё шукаў спонсараў там на запіс, на кліпы, на канцэрты, на ўсё. І тут ён як бы нас заставіў, і ні кантактаў з арганізатарамі. У яго ўсё засталося. Ну, і карацей, мы сваімі сіламі напісалі гэты альбом. Вось. І такі альбом, ён па гучанні атрымаўся гаражны, але там вельмі шмат моцных песень, і я думаю зараз, што некаторыя з іх трэба папросту перапісаць і даць ім на другі шанс. Напрыклад, та песня «Іншы», песня «Крок за крокам» і песня «Наростаных». Офігенний трек, а наприкінці офігенний трек. Згодна. І яшчэ ёсць там «Вы мне пакіньце вышыню маеце». Але я помню, што ўсё ж такі была такая у вас маладая аўдыторыя тады. Помню, на Ютубе быў такі відосік нейкі на нейкі юбілей ваш. Фанаты вашы запісалі «Крок за крокам» відэа, дзе там поездзіць па Мінску. Так, 15-годзе было. А 10-годзе мы святкавалі у клубе Air-Club, то Юла бывшая. Так. І там просто солдаут был. Мы распродали усе квіткі. А тады там, чоловік 800 ці 900 было. Так. І Кулінкович тады з намі спяваў, і Хаменка тады спяваў. Вельмі кайфова атрымалася. Ну, ты часы, як я так бачу па Вікіпедыі, што вы там гралі, акустычных канцэртаў шмат, тыпу, «Не трывай» нават сыгралі ў Казамінскі. Так, мы акустычныя канцэрты, там было у нас парачка такіх, але гэта была не простая акустыка, а была, мы называлі Power. Яна была фулл-бэндам з бубнамі, з басам, але гітары былі апрытычныя. І таму яна так, ну, больш лайтовая, без драйву, джи-джи-джи. Але таксама яна моцная была. А хіба яшчэ на 10 там мы там міні-альбомчык запісалі. Міні-альбом быў у вас. Піано ВН, Так. а таксама яшчэ быў там Хабярозы, выкладчыца фартэпіяна з музычнай школы. Яна зрабіла свае аранжыроўкі фартэпіянныя на некаторыя нашы песні. Там «Не трывай», «У нас няма», штось там яшчэ, я ўжо не памятаю. 4 або 5 песенак яна зрабіла. І я паслухаў, гэта так офігенна слухаецца на раялі. Я кажу, поехали ў Берасці, ну, запішам. Так. 2015 год у вас выходзіць альбом «Шукай сваё». Вельмі моцны такі альбом. Так. І спачатку мы выпусцілі сінгл, песню «Попел». Мы адразу выпусцілі кліпам. Попел уже идёт, по ветра режа и весною льёт. Неси снежань, попел уже идёт, можно копить лён повсюдно. Там я помню, што я на той час вот ад БН трошку адышоў слухаць яго, бо я памятаю, прыязджаў у Менск, у меня там бытавыя праблемкі ўсякія былі. Але калі я зноў для сябе адкрыў БН, менавіта з песні «Шукай сваё», калі
яна была ў вас запісаная без інструментаў, ну гэта проста штосьці вау. Гэта песня можна пераслухаць пастаянна і Ну, а мы тады запрасілі хлопцаў ой, бляха, забыўся, як называецца іхні ансамбль. Яны прафесіяналы да мозга касцей. Яны вось усе гэтыя гукі яны рабілі ртом там. гэта быў так. Таун, тун, тыка-тун, таун, тык. І мы стаялі проста і глядзелі, як яны гэта запісваюць у мікрафон. Так было афігенна. Ну і запісалі вось такую акустычную версію. А потым яшчэ і фул-бэндам яе яшчэ запісалі, да пазней ужо. Ну так ужо. Што там з тых песняў? Паралельны свет прикольная, так? Так, паралельны свет, вяртанне. Да вяртання мы граем на канцэртах. Калісьці гралі на канцэртах гладыятары, там такая песня была. Потым, ну, попіл, так. І што мы яшчэ гралі на канцэртах? О, палюсы мы гралі. Палюсы. Так, а палюсы мы гралі вельмі часта. Да, там, ну, до 2019-2020 года мы гралі палюсы частенька на канцэртах. А зараз, конечно, забыліся, бо песень шмат, Песень шмат, конечно. і все яны ў канцэрт не влазяць. Гэта трэба рабіць на 3, а на 4 гадзіны канцэрт, каб вось так все заіграць. Таму ўжо і выбіраеш там то одно, то другое. Так. Ну, вы там уже актыўна, ты ўжо ў Менску жыў уже тады. Ну, з 14 года. Ну, вось якраз калі шукаю сваё, вот. Ага. А пасля ўжо я дзесьці ў 17 годзе уже запрашаюць цябе, памятаю, на арт-Менск быў такі ў корпусе. Частенька пачынаю рабіць канцэрты, вам у вас выходзіць альбом «Код жыцця» ў 18 годзе. Ну, так. А 18 год гэта быў. І ну, там цікава была гісторыя, што хлопцы, з якімі мы з 14 года гралі, Юрась і Васіліцкі Алесь, яны Сышлі, вас яны маўчат. запісалі альбом і вырашылі сваліць. Ну, там доўгая гісторыя была. Вось. Як заўжды яны не правыя казаліся, але ну, іх выбар быў. Ну і карацей, вось... Але я вывучаюся, але яны прыходзілі на канцэрты часам. По-моему, я бачу на самых першых канцэртах, калі нас сышлі, здаецца, хтось з іх быў. Яны былі на канцэрце ў 19 годзе на юбілею. А на 20 годзе яны былі, яны нават 2 песні зайгралі ў канцэрце. Прикольно. Так, яны выйшлі. Гэта міла. 2 песні загралі. Заяц быў наш першы басіст з залатога склада нашага. Макс Літвінец быў, таксама яны па 2 песенькі загралі. Вось. То бок, а 20 годзе таксама атрымалася такім. Мы сабралі там музыкаў з усіх нашых складаў і па пару песень выканалі. Так, на «Код жыцця» што там было? Там былі, ну там таксама вельмі знакамітыя песні «Хвалі», «Дыхай глыбей». Ось. Ну, з альбома «Код жыцця» мы граем на канцэртах стандартна «Дыхай глыбей», стандартна «Хвалі». Нулі, бяжы за мной і свой сцяг. Вось. Ну, палову альбом. Да. То есть, бо, напрыклад, «Дыхай глыбей» і «Хвалі» яны агулам заходзяць на ўра. Свой сцяг таксама, яна вельмі моцны медлячок такі, і вось яна вось, ну, кранае душу, скажем так. Ну да, это ёсць такое. А ты песню глядзіш? Ну так, ось. А там уже фул-бэндам «Шукай сваё» было. Ага. І кричиш. Ну да, напевно, кричиш, Так, вот так. не залезла, так. Так. Да, докладно, кричиш же було.
А чому ви вирішили перезаписати «Ключиш»? Бо штосьці мы на канцэртах для канцэрта вось там аж кое-што яшчэ падапісаў на некалькі радкоў там, а напрыканцы трэка. А, типу рэпчик такой. Да, да. І мы вырашылі, а чаму б не зрабіць версію 2018 гэтай песні, бо яна заўжды актуальная, яна заўжды на канцэртах ідзе. Вось і людзі яе спяваюць заўжды. А на любым канцэрце, а нават хто не ведае словаў, прыпеву, спяваюць усе. Ну так. Така важная песня. Ну потым уже альбомы, то калі пра альбомы, то канцэртаў шмат было у вас тады, фэст-ровараў, помню, розныя такія, акустычныя. Помню, ну, былы ж дзень горада быў такі унікальны, каля палац спорту, калі там акуты былі, вы былі. Памятаю, нізкіс былі тады. А тады ж і Рамбамбуля нават такой, дзе праскаквала. Я помню, што Рамбамбуля выступала, там якраз каля галерэі. Цікавыя рэчы. Былі, да. Ну, это ўжо, по-моему, все альбомы, якія песенькі, якія выйшлі. А не, сінглы ж выходзілі. Так. Выходзілі сінглы «Маякі», «Выдыхай». «Не падман», «Навальніца». Але «Навальніцу» чамусьці YouTube. Я не ведаю, чаму яе Spotify выкінуў. Я не ведаю, чаму. Я пісаў у тэхпадтрымку, і яны адказалі, ну, што мы не ведаем, праверце аўтарскія правы. А я кажу, якія аўтарскія правы? Мы ж аўтары гэтай песні. Вось, найкарацей, мы проста зараз яе ў альбом дадалі. Што з таго часу пасля 20-го году было «Маякі». Першая была «Маякі», потом «Выдыхай». Там яшчэ быў на «Маякі» кліп намаляваны, маляваны. а дзяўчынка малявала. Крысціна малявала. Так. На «Выдыхай» там, помню, мы вокутку рабілі на Кастрычніцкай вуліцы, бліжэй да Свіслача. Так. Прикольно было. Ну, а зараз які планы ўжо? 25-й год. Ну, зараз вось у лютым выйдзе наш альбом, які называецца 20+. То бок вось усе гэтыя сінглы, якія з 20-го года пачынаючы, яны выйдуць на альбоме. Плюс там будуць новыя трэкі, плюс там будуць песня будзе на польскай мове адна. А нагадай, з якога году часу Віка у БН? 2018 года. І гэта стабільна ўжо, Так. А. Ну, а калі яна была цяжарная, то яна не грала, а там два бубнаша было, якія гралі сесійна з намі. А калі мы пераехалі ў Польшчу, то спачатку вось мы састыкаваліся тут з музыкантам Міколай, ён і вось вырашылі проста паграць разам. Ну і гралі як бы так дома, проста пад запісаныя бубны на дорожку. А потым вырашылі, а чаму б нам не паспрабаваць як бы з жывым бубначом. Ну я Віку вельмі доўга абрабатываў і вяртаў да музычнага жыцця, бо як дзеці нарадзіліся, яна папросту забылася на музыку, на бубны, і ёй не цікава нават было. І я яе проста за вушы цянуў: давай, будзем штосьці рабіць, давай. Яна все типа: ай, щось ты мне, што я бубнамі гэтымі перагарэла мне, а ёй было ўжо не цікава, ўсё. Яе асноўная цікавасць была да дзяцей. Так. Я яе за вушы вцягнуў назад у гурт, і яна мне там пасля першага канцэрта в Варшаве, мы адыгралі першы канцэрт на адкрыцці рэстарана сцэны Хмельнай. Ну і карацей, мы зайгралі гэты першы канцэрт, і Віка мне кажа: та я табе так удзячная, што ты мяне вярнуў за бубны. Я ўжо не спадзявалася, што я калісьці у жыцці буду граць на бубнах. Гэта ж кайф, гэта маё жыццё. Я ж бубнамі там ад школы займалася і грала заўжды там. Ну, конечно. Штодзённа. У вас быў яшчэ нейкі ўпадак, што на сцэну выйшаў, як я разумею,
Может, вы заспевали Акута? У Варшаве таксама мы игралі канцэрт. Так, і мы гэту песню падрыхтавалі. А что за песня была? Як там б'ецца твоё сэрца. Гэта моя любімая песня з усяго рэпертуару Акуты. Я вырашыў яе проста заспяваць у падтрымку Ромы і слухачоў гурта Акуты. Бо я ведаю, што слухачы засталіся без гурта, а Рома сам выступаць не можа, нават акустычна, бо ён не вакаліст. Не вокалист, там. І вось, ну, то проста я вось зрабіў як бы такі жэст. Я запрасіў Рому, і каб мы гэтую песню выканалі на канцэрце. Яму вельмі спадабалася, ён такі загарэўся. Ну, конечно. Ну так, бо без канцэртаў там колькі год ужо, а ад 20-го года яны гралі канцэртаў яшчэ больш за БН. Ну да, была ж такая ситуация, что они спочатку вы их подтягивали, бо они у вас на разогреве постоянно частенько грали. І нізкі з мене розіграв. У вас были. Да, Так, а потім это все так в Репабліки, ну. 2012 год это був, та 13 ми в Репабліки робили концерт сольний, а на розогрів позвали Нізкіс. А низкий. Так, Нізкіс був. І яны тоді заграли там 4 або 5 песень, а літерально ось недавно, там, а паўгады тому, Лёня, гітарыст Нізкіса, там я рассказывал, что дзякуючы гэтаму канцэрту Нізкіс написали, да, гэтага канцэрта Нізкіс написали песню Гуантанамо, каб адзіную беларускамоўную песню заиграць на канцэрце. Бо ситуация была такая. Міра запросила Супрановича, бо Супранович ладзіў наши концерты усе менскія тады. Яна запросила у Супрановича, каб ён дазволіў маладым невядомым эскізам заіграць перад Бэйном. Ну і Супранович такі да мяне тэлефануе. Міра просіць, каб заіграў Нізкіс, але я ёй сказаў так, што у гурта павінна быць хаця б адна песня на беларускай мове. У нас такі прынцып. Вау. Вось. І яны да гэтага канцэрта напісалі песню Гуантанамо і упершыню яе загралі на канцэрце ў нас. Якая, в принципе, популярная стала. Но Бо, в принципе, низкие все песни, які популярні, то вони все по-беларуску, вот чым асаблівасць. калісьці ў 2009 годзе я слухаў іх першы альбом, які там быў, там что там «Сходили с ума поодиночками». Я такі думаю, ёлкі-палкі, які беларускі анімал-джаз. Ну, типа, а навошта свету два анімал-джаза? А калі яны вось пачалі пісаць на мове, а зусім другая гісторыя атрымалася. Яны як бы стварылі свой твар беларускасцю. Бо як бы, па-расейску ўсе спяваюць. То бок. Ну, бачу, їх у Гуантанамо 1 мільйон 209 тисяч прослуховувань. Та сама Гуантанамо. Ну, вельмі добра. Ну, і у вас зараз тури ще будуть, так? Так. У нас з'явіўся таксама польскі менеджер. Ён нам дапамагае, ён вельмі хоча, каб мы гралі як мага больш канцэртаў для польскай публікі таксама, каб азнаёмілі палякаў з беларускай музыкай. А яшчэ да яго, была такая сітуацыя, я проста сидзеў, думаю, калісьці мы даўным-даўно гралі на фестывалі у Польшы і Піджама Порно таксама грала. Я думаю, дай-ка я да них напишу на e-mail, що калі у них будзе у Лодзі сольнік, то каб яны нас падзялі на разогрэв. І я просто на сайт іхні зайшоў, по e-mail скопировал, вставил как mail, написал, что мы с Беларуси, живем тут у Польши, что калі вы будете у Лодзі граць на концерт, то запросите нас на саппорт.
І він мені відказує. А ми зараз будемо у Варшаві грати концерт у великім клубі там на 2000 мест на Палладіум. А не хочеться там загоріться? Я вообще, а що за справа? Та хоча б Вау. И будете? грали А, это уже у было. минулому годі. Ах, это в Новом годе, это я пропустил, значит, что такое. Так. І, короче, ми приїхали, нам оплатили дорогу, все там, то бок, а вообще, такое урадження склали на нас, що ось, та не просто так, що, знаєш, так, приїхала банда, заграла віку. Ні, ми там і потусувалися та з ними, і пофоткалися, і потренділи там. А другий момент був, у Польщі є великое, самое великое радіо, якое крутить рок-музику, антирадіо. Мгм. І я так само від бази написав, що ось ми такий гурт живемо у Польщі. Це може ви б могли б на радіо поставити там одну з наших пісень. І дослав до них «Видихай» і щось ще одно. І мені відказує там головний редактор. Так, давайте ми ось тоді пісню послухали, нам сподобався «Видихай». Ми її праз тиждень ставимо у хіт-парад Турбо-топ, а це такий хіт-парад агульний, там і польські гурти, і з усього світу гурти, там Green Day, там Metallica, і у нас ось там та двадцятка виглядала так, там Green Day, там, а хтось ще Брейн видихає, так ми, я кажу, ніфіга собі. І ось ми трималися місяць, ми 4 тижні у гэтым хіт-парадзе, там то 8 місяця було, то 12, то 16. Мяне прикольнуло тое, што вось мы гурт там замежны, так, і у Польшы то практычна нас ніхто не ведае. Я напишу да рады, і яны беруць трэк. У нас бы так ніколі б не взяли, ніколі б не взяли. А тут, Не може рады столицы бы, але ну, може, пэўна часто так. так. Але гэта галоўнае радыё, рок-радыё, яно, крутое, тут яго шмат хто слухае ў Польшы. Вось, і взяли так, то давайте мы берем вось гэтую песню, такую, ніфіга собі. А так можна было? Ну, круто, можем потихонечку завершать. Добра, можем. Дай послухать, а есть люди. Дай послухать, а есть люди.